У кожнага пятага жыхара нашай краіны ў мінулыя выхадныя было свайго роду прафесійнае свята. Традыцыйна ў апошнюю нядзелю чэрвеня Беларусь адзначае Дзень моладзі. Пакаленне будучыні сёння гэта больш за 2 мільёны беларусаў. У гэты дзень у нашым горадзе прайшоў раённы этап сельскагаспадарчага конкурсу «Уладар сяла» і конкурс жаночага вадзіцельскага майстэрства «Аўталедзі». Районный этап сельскагаспадарчага конкурсу «Уладар сяла», правядзенне якога ўжо стала добрай традыцыяй, сабраў у гэты дзень 8 сем'яў, якія спаборнічалі за права называцца самай дружнай, творчай і ўмелай. Конкурсная праграма складалася з 4 этапаў. У першым конкурсе пад назвай «Шчыра вітаем» сем'і прадстаўлялі сваю візітную картку. Конкурс складаўся з невялікай тэатралізаванай замалёўкі аб адным з дзён сям'і, сямейных традыцыях, захапленнях, любімым сямейным хоббі. Варта адзначыць, что удзельники до этого конкурсу подошли творча. Сначала посплю я, потом я поем, потом поиграю и всем надоем. По комнате я разбросаю игрушки, и на пол с дивана я сброшу подушки. И так я устану, что к ночи нет к ночи. Я тоже охранник, но маленький очень. Наступный конкурс «Падровы». Тут удзельникам необходимо было распиловать ручной пилой нарыхтаванае загадзя бервяно, расколоть сякеры и скласці з яго слова «сям'я». Ацэньвалася хуткасць і якасць кладкі дроў. У конкурсе «Спрытнякі» удзельникам необходимо было за минимальный час зрабіць сапраўдны лазнёвы венік. Самый апетитный конкурс «Сялянскія прысмакі». Тут ацэньваліся кулинарные здольнасці удзельнікаў. Сем'і прадстаўлялі беларускія нацыянальныя стравы. Некаторыя з іх былі прыгатаваны па старадаўнім бабулінаму рэцэпце. У гэтым конкурсе ацэньваліся знешні выгляд стравы, яго густ, арыгінальнасць рэцэпту і, вядома ж, кожная сям'я павінна была расказаць пра некаторыя сакрэты прыгатавання сваіх страў. Дарэчы, усе жадаючыя маглі паспрабаваць на смак гараченькія дранікі са смятанай, хатняе сала, хатнюю каўбаску і многае іншае. Але асноўнымі дэгустатарамі былі, вядома ж, члены журы. Пасля доўгай і працяглай барацьбы перамогу атрымала сям'я Скотниковых за открытого акционерного товариства «Александрийская». Ну, мы готовились всей семьей, конечно же. Вот. Помогала, конечно, организация, от которой мы выступаем, «Александрийская». Вот. Ну, конечно, очень волновались, потому что и малышка надо была, да, чтобы хоть немножко что-нибудь, потому что совсем маленькая. Вот, ну, готовили вот вчера, конечно, вот, чтобы кухня тут была хоть чем-то удивить, но, конечно, впечатлений у нас куча. В целом нам все очень понравилось, и я думаю, что если будут опять какие-то такие праздники, то мы, конечно, будем только за, чтобы поучаствовать, вот, и у нас была куча воспоминаний на потом, чтобы было что вспомнить и рассказать кому-нибудь. А ўвечары на пляцоўцы каля раённага дома культуры прайшоў штогадовы конкурс жаночага вадзіцельскага майстэрства «Аўталедзі 2018». 5 выдатных дзяўчын на арыгінальна прыгожаных машынах дэманстравалі навыкі ваджэння і ацэньвала іх кампетэнтнае журы. Дзяўчыны змагаліся ў некалькіх этапах конкурсу. Самым цікавым быў конкурс візітак «Мой ласкавы жалезны звер», у якім дзяўчыны ў сцэнічнай форме расказвалі пра сябе і свае аўтамабілі. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе подъемы вот такой высоты? Олени и коровы, дети пешеходы и зеленый светофор. У выніку звання «Аўталедзі 2018» была ўдастоена Вероніка Чульцова з цэнтральнай раённай бальніцы. А спонсорамі конкурсу выступілі аддзел ідэалагічнай работы культуры па справах моладзі райвыканкама, раённы камітэт БРСМ, Беларускі саюз жанчын, магілёўскія квесты ў рэальнасці, Шклоўская райста і крама «Кветка».